Припинок – завод «Газоаппарат». Наступний припинок – центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральный рынок. Припинок – центральный рынок. Наступний припинок – Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Автобус рухається по маршруту номер 24. Припинок – Міцкевича. Наступний припинок – Пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пригородный вокзал. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Пригородный вокзал. Наступный прыпынак – городская больница номер 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – городская больница номер 1. Припинок – городская больница номер 1. Наступний припинок – Клары Цеткин. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Клары Цеткин. Припинок – Клары Цеткин. Наступний припинок – База Городнины. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – База Городнины. УВД Брестского облсполкома напоминает: не устанавливайте по просьбе собеседника на используемые вами мобильные устройства стороннее программное обеспечение. Тем самым вы разрешаете доступ к своему устройству третьим лицам. Будьте бдительны, не станьте жертвой преступника. Припинок – База Городнины. Наступний припинок – Шосейная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шосейная. Автобус рухається по маршруту номер 24. Припинок – Шосейная. Наступний припинок – Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Припинок – Гагарина. Наступний припинок – Середня школа номер 32. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Середня школа номер 32. Поважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – Сярэдняя школа номер 32. Наступны прыпынак – электратэхнічны завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – електротэхнічний завод. Припинок – електротэхнічний завод. Наступний припинок – Машэнскага. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Машэнскага. Припинок – Машэнскага. Наступний припинок
Белтрансконсалт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Белтрансконсалт. Прыпынак. Белтрансконсалт. Наступны прыпынак. Аўтааматараў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтааматараў. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Аўтааматараў. Наступны прыпынак. Новыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новыя задворцы. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 24. Прыпынак. Новыя задворцы. Наступны прыпынак. Тралейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тралейбусны парк. Прыпынак. Тралейбусны парк. Наступны прыпынак. Палац спорту Вікторыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Палац спорту Вікторыя. Управление внутренних дел информирует. С использованием сети интернет происходит вовлечение подростков в незаконный оборот наркотиков. А чем сейчас занимаются ваши дети? Хороший вопрос, на который нужно ответить каждому родителю. Прыпынак. Палац спорту Вікторыя. Наступны прыпынак. Гаўрылава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гаўрылава. Прыпынак. Гаўрылава. Наступны прыпынак. Фок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Фок. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. Фок. Наступны прыпынак. Усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Усходні мікрараён. Прыпынак. Усходні мікрараён. Наступны прыпынак. Стафеева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Стафеева. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак. Стафеева. Наступны прыпынак. Цэнтральная гарадская бальніца. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральная гарадская бальніца. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Цэнтральная гарадская бальніца. Канцавы прыпынак.